Паважаныя чытачы, перад вамі на кніжнай паліцы кніга маладой пісьменніцы Станіславы Уміц «Дзіцячы атлас Беларусі. Славутыя асобы», прысвечаная славутым людзям нашай краіны. Кожны раздзел кнігі прысвечаны якой-небудзь вобласці. Да карты, размешчанай на развароце, прывязаны біяграфіі славутых людзей. Ад Усяслава Чарадзея, полацкага князя, які па легендзе мог ператварацца ў ваўка, і да Яўгеніі Нішчыц, паэткі 20 стагоддзя. Вось, напрыклад, разварот Гродзенскай вобласці. Дзяржаўны грамадскі дзеяч ВКЛ Антоній Тызенгаус нарадзіўся ў мястэчку Новаельня Дзятлаўскага раёна і імкнуўся палепшыць дабрабыт свайго краю. Ігнат Дамейка – геолаг, мінеролаг, рэфарматар, нацыянальны герой Чылі. Ягоным іменем названы планеты, мінерал, горад у Чылі. Стваральнік першага батанічнага сада і заапарка ў Беларусі Ян Кахановскі нарадзіўся ў Гародні. Атлас аформлены ярка, інфармацыя падаецца запамінальна і даступна. Прыводзіцца шмат уразлівых фактаў, што змушаюць па-іншаму зірнуць на гісторыю сваёй радзімы. Вытрымліваецца храналагічны прынцып, на апошніх разваротах больш познія ўражэнцы. Неверагодныя факты і маляўнічныя ілюстрацыі, размешчаныя на старонках кнігі, зацікавяць не толькі дзяцей, але і дарослых.